Як Лукашенко пацвярджае праблемы са сваім здароўем, што ён прадае расіянам за капейкі, а таксама цікавыя падрабязнасці палявання беларускай разведкі на Романа Пратасевіча. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Новыя падрабязнасці захопа Романа Пратасевіча. Аказваецца, яшчэ да пасадкі самалёта беларуская разведка рыхтавала правакацыю супраць хлопца. Дэталі гісторыі расказала польская газета «Выборча». На думку журналістаў, спецслужбы Лукашэнкі рыхтавалі альбо падставу для Пратасевіча, альбо яго выкраданне ў Беларусь. Роман пераехаў у Варшаву яшчэ ў 2019 годзе. Увосені 20-га тэлеграм-канал «Нехта», дзе працаваў хлопец, стаў адной з галоўных крыніц інфармацыі для праціўнікаў рэжыму Лукашэнкі. Улады Беларусі прызналі Нехту экстрэмісцкім каналам і запатрабавалі экстрадыцыі Пратасевіча, але Польшча адмовіла. Тады сваю гульню пачалі беларускія спецслужбы. У лістападзе 20-го года праз падстаўных асоб на імя Пратасевіча купілі 2 машыны ў Варшаве. Сам Роман ні пра што не здагадваўся і нават не ведаў аб існаванні гэтых аўтамабіляў, але рабілася гэта на яго пашпартныя даныя, і нават падстаўны пакупнік распісаўся ў дакументах як Роман Пратасевіч. Адну з машын пасля перагналі ў Вільню, прычым за рулём быў афіцэр беларускіх спецслужбаў. І рабілася гэта таму, што ў літоўскую сталіцу якраз і пераязджаў жыць Роман Пратасевіч. На думку журналістаў, мэтай лукашэнкаўцаў была правакацыя, каб падставіць Романа. Напрыклад, зладзіць ДТЗ, у якім пасля б абвінавацілі Пратасевіча. Ці, як мяркуюць некаторыя эксперты, мэтай магло быць выкраданне ці нават забойства Романа, напрыклад, у падстроенай аварыі. Аднак гэтыя аўтамабілі так і не былі выкарыстаныя, бо беларусы па невядомых прычынах так і не завяршылі аперацыю. Магчыма, таму, што вырашылі не разменьвацца на дробязі і выкарыстаць у сваіх мэтах транспартны сродак пабуйней. І для затрымання хлопца прымусова пасадзілі ў Мінску аж цэлы самалёт Ryanair. Цікава таксама, як выйшлі на гэтую гісторыю. Аперацыя з машынамі магла б застацца таямніцай, калі б не памылка супрацоўніка лукашэнкаўскага пасольства ў Вільні. Ужо пасля затрымання Романа гэты работнік выставіў на продаж машыну, аформленую на імя Пратасевіча. Аб'яву заўважыла літоўская контрразведка і зацікавілася, як так аўтамабіль незалежнага журналіста і ледзь не галоўнага ворага Лукашэнкі раптам апынуўся ў беларускім дыпламатычным прадстаўніцтве. Пад відам пакупніка машыну набыў літоўскі спецслужбіст. Далей пачалося сумеснае расследаванне Літвы і Польшчы, якое і выбіла на арганізатараў. Цэнтральным удзельнікам гэтай аперацыі быў беларускі экс-дыпламат, якога польскія ўлады лічаць афіцэрам беларускай разведкі. Ён рэалізаваў план з машынамі праз складаную схему. Папрасіў дапамогі ў свайго знаёмага, з якім у савецкі час вучыўся ў ваеннай акадэміі ў Адэсе. А той знаёмы, які цяпер жыве ў Венгрыі, звярнуўся да сваяка, што перабраўся з Украіны пад Варшаву. Гэты сваяк і купляў машыны пад відам Пратасевіча, за што атрымліваў шчодрую аплату. На дадзены момант вядома, што той гора-пакупнік ва ўсім прызнаўся і пайшоў на супрацоўніцтва са следствам. На выхадных Лукашенко, як звычайна, быў на сваёй малой радзіме ў Александрыі, дзе за бюджэтныя грошы штогод праходзіць вялікі святочны канцэрт. Там Лукашенко выступіў з вялікай і месцамі нечаканай прамовай. Напрыклад, шчыра прызнаўся, што яму ўжо цяжкавата, а таксама, што ён добра ведае пра ўсе праклёны на свой адрас. Июль месяц, всегда тяжелые времена для президента. Очень много массовых мероприятий, а самое трудное — это когда огромное количество людей, и каждый, глядя на тебя, в тебе что-то ищет. Где-то проклинает, где-то благодарит, где-то еще что-то. И это огромное количество людей очень влияет на человека, особенно вот такие, как парад и прочее торжественное мероприятие. И еще дополнительно наложилась нагрузка, связанная с Казахстаном, Астаной, за 4000 километров отсюда. І вось тут цікавыя скаргі Лукашэнкі на паездку ў Казахстан, бо днямі расійскі тэлеканал «Дождь» заявіў, што падчас гэтай камандзіроўкі Лукашэнку раптам стала дрэнна. Ужо праз пару гадзін ці 2 пасля прылёту у яго абвастрыліся нейкія праблемы са здароўем. Праўда, ніякіх доказаў гэтаму не было, але цяпер у сваёй прамове Лукашенко ускосна пацвярджае, што, магчыма, версія журналістаў і праўдзівая, і што сам ён адчувае і разумее, што даўно ўжо не жалезны. Акрамя таго, Лукашенко придумал, что робить с помирающими вёсками. Распродать их за копейки. Еще раз хочу вам, уважаемые белорусы и самые близкие наши друзья с Украины и России, подумайте над моим предложением
о покупке за гроши, за копейки небольших участков в неперспективных так называемых селах. Вы знаете, что деревня у нас спасена. Прычым Лукашенко заклікае беларусаў хутчэй купляць гэтую зямлю самім, інакш усё раскупяць расіяне. Завтра этих участков не будет, потому что Беларусь стала тихим и спокойным, уютным городком для россиян, для украинцев, которые живут рядом и не только рядом. Сакрэтная мянушка лукашэнкаўскага шпіца. Белсад апублікаваў злівы размовы высокіх беларускіх чыноўнікаў. У іх першы намеснік кіраўніка справамі Лукашэнкі Мікалай Шкрэт і першы намеснік начальніка дыпсервісу Максім Юдзін абмяркоўваюць справу дзяржаўнай важнасці – куплю кошика для шпица. Надо корзинку на зерна купить такую, как мы уже покупали с вами, по-моему, в прошлом году или позапрошлом. Помните, она пластиковая такая для перевозки животных. Для беленького? Да, да. Вот точно такую же. Что внутри по наполнению? Все то же повторяем, то же самое. Один в один. Калі што, Азёрны – гэта рэзідэнцыя Лукашэнкі ў Астрашыцкім гарадку. Цікава, што па мянушцы жывёлу не называюць і не згадваюць ягонага гаспадара. Але ж пазней Юдзін тэлефануе бухгалтарцы з удакладненнямі і становіцца дакладна зразумела, што беленькі – гэта лукашэнкаўскі собака-умка. Лена, извините, что так поздно. Слушайте, в прошлом году корзинку для животного, для беленького покупали. Ты занималась? Сумки, да. Угу. Ну вот это, что оно там сидело, это, ну ты понимаешь, про кого мы, Да, собачку. да, корзинки такие, ну, да. Угу. Лен, вспомни, пожалуйста, завтра, не забудь, я сейчас трухо наберу, где ты ее брала и где документы, у кого мы такую же хрень, надо еще одну такую же балду. Фінал дзікай гісторыі. Гамяльчанка 5 гадоў здымала і прадавала відэа для дарослых, у якіх здымала сваіх жа дзяцей. З 2018 па 23 год яна знаёмілася ў інтэрнэце з мужчынамі, як з беларусамі, так і з замежнікамі. За грошы яна спачатку дасылала ім свае фота і відэа, а пазней жанчына даведалася, што ёсць кліенты, якія гатовыя плаціць утрая больш за такія ж сцэны, але з удзелам дзяцей. Тады жанчына пачала прыцягваць да здымак сваіх сына і дачку. Каб прымусіць дзяцей здымацца, маці ўжывала рознага роду псіхалагічныя маніпуляцыі, запалохвала, пагражала пазбавіць тэлефонаў, грошай і прагулак, ці магла проста не размаўляць з сынам і дачкой па некалькі дзён. Прычым бацька дзяцей, як сцвярджаецца, пра ўсё гэта не ведаў. За 5 гадоў жанчына паспела даслаць падобныя матэрыялы больш чым 300 кліентаў. Акрамя таго, яна праводзіла прыватныя онлайн-трансляцыі. Агулам гамяльчанка зарабіла больш за 47 тысяч беларускіх рублёў. Цяпер жа у гэтым дзікім бізнесе паставілі кропку сілавікі. Жанчыну затрымалі, а нядаўна прайшоў суд. Вырак 16 гадоў пазбаўлення волі. Міністр аховы здароўя Александр Хаджаеў паніжае планку. Цяпер беларускія бальніцы будуць закупаць кітайскія медыцынскія вырабы, нават калі яны не зарэгістраваныя ў нашай краіне. Раней у дзяржаўных закупках маглі ўдзельнічаць толькі тыя медыцынскія вырабы, якія былі зарэгістраваныя ў Расіі ці знаходзіліся ў выкарыстанні медустаноў Еўропы і ЗША. Ці гэта абсалютны давер да якасці вытворчасці новых кітайскіх сяброў, ці спроба імпартазамяшчэння ва ўмовах санкцый, зразумела не да канца. Але галоўнае, каб вынікі такіх спрашчэнняў не адбіліся пасля на пацыентах. Унікальная знаходка, якая выклікала спрэчкі вучоных. Пры раскопках гарадзішча на рацэ Менцы археолагі знайшлі драўляную статую жывёлы, якой аж 1000 гадоў. Гэтая статуя – спецыяльная частка канструкцыі ў заснаванні ахоўнага вала. Яна як круг падпірала знешнюю сцяну драўляных клецяў. Знаходка стала сапраўднай сенсацыяй, бо раней у Беларусі не было статуй такога ўзроста, якія б захаваліся ў добрым стане. Але галоўныя спрэчкі разгарнуліся вакол таго, чыя галава выразаная на драўлянай скульптуры. Андрэй Вайцяховіч, загадчык аддзела археалогіі сярэдніх вякоў і новага часу Інстытута гісторыі Акадэміі навук, лічыць, што гэта ці тот смок, ці то нейкая істота з дзюбай. Аднак гісторык і кандыдат мастацтвазнаўства Яўген Малікаў мяркуе, што гэта галава барана, і тое, што мы прымаем за вочы, на самай справе закручаныя рогі. Ён мяркуе, што такое ўпрыгожванне функцыянальнай будаўнічай канструкцыі, якую нават не было бачна пасля будоўлі, было часткай нейкага магічнага рытуалу. Такім чынам нашы продкі хацелі, каб духі ці якія іншыя магічныя істоты дапамаглі абараніць іх пабудовы.
Бяда адбылася ў мінскім парку чалюскінцаў. У суботу 6 чэрвеня там зламаўся атракцыён лебедзей проста падчас катання на ім людзей. Праз 30 секундаў пасля пад'ёму кабінак яны рэзка упалі на зямлю з вышыні 3-4 метраў. Пацярпелі некалькі наведнікаў, у тым ліку дзеці. Траім спатрэбілася дапамогі медыкаў, але ў бальніцу нікога не паклалі. Загінулых, на шчасце, таксама няма. Пасля інцыдэнту заварушыліся чыноўнікі. Яны прызначылі дадатковыя праверкі ва ўсіх парках Мінска. Некаторыя атракцыёны ўжо спынілі працу як мінімум на тыдзень. У Мінску працягваюцца праблемы з пацукамі. Жыхары сталічнага раёна Малінаўка скардзяцца, што грызуны каля пад'езда сталі ўжо звычайнай справай. У якасці доказаў людзі нават знялі відэа, на якім бачна, як здаравенны пацук дае адпор кату. Нагадаем, што раней пацукоў ужо бачылі нават у цэнтры сталіцы. Па адной з версій да такой праблемы прывяла барацьба камунальнікаў з бадзяжнымі катамі. У выніку небяспека для пацукоў знікла, і яны пачалі спакойна пладзіцца. Небяспечнае свята. У купальскую ноч 2 чалавекі трапілі ў бальніцу. У Дзяржынскім раёне купалле святкавалі каля сельскага дома культуры. Там 42гадовая жанчына упала ў вогнішча, пасля чаго ў яе загарэлася адзенне. Аналагічны выпадак адбыўся ў аграгарадку Лукскі. Гэта Жлобінскі раён Гомельскай вобласці. Там у вогнішча зваліўся 8гадовы хлопчык. Малога з апёкамі забралі ў бальніцу, але падобна, што яго жыццю нічога не пагражае. Трагедыя адбылася ў Пінскім раёне. Там мужчына спрабаваў выратаваць дзяўчынку з вады, але патануў сам. На возеры 6гадовую дзяўчынку на надземным матрацы стала ветрам адносіць ад берага. На адлегласці ў 50 метраў малая звалілася з матраца і пачала тануць. Яе крыкі пачулі двое мужчын, якія кінуліся на дапамогу. Адзін з мужчын разам з дзяўчынкай выплыў назад на бераг, а вось другі знік. Пазней ратавальнікі знайшлі яго цела на адлегласці ў 120 метраў ад берага. А ў Гомелі патануў мужчына, які ратаваў свайго сабаку. Жывёла забегла ў раку і заблыталася ў расліннасці за 20 метраў ад берага. Гаспадар кінуўся на дапамогу, але заблытаўся сам і патануў. Сабаку, праўда, удалося выратаваць. Бульбяная формула. Аказваецца, такая ёсць у беларускіх чыноўнікаў. Па ёй разлічваюць кошт кілаграма бульбы і нават могуць прадказваць будучыню. Цяпер бульба ў Беларусі каштуе прыкладна 2-3 рублі за кіло. А колькі будзе ўвосені? Паслухайце чыноўніка і паспрабуйце зразумець загадкавую формулу. Сейчас картофель появился, да, он был 3 рубля, 2 рубля, сейчас цена начинает снижаться. Осенью мы будем видеть и 70 копеек, и цену это я примерно пока, потому что есть та формула, которая установлена государством, то есть когда мы будем иметь цену, производители будут реализовывать по цене, максимальной цене аналогичного месяца прошлого года, увеличена на всего лишь 3,5%. Это индекс роста потребительских цен, который заложен. 3-літровы слоік беларускіх рублёў. Колькі гэта ў далярах? Беларуска паказала незвычайную закатку. Па яе словах, 5 гадоў таму яна пачала адкладваць манеты ў рубль і 2 рублі ў вялікі слоік. Калі ён запоўніўся, то важыў аж 12 кілаграмаў, а пасля ўсіх падлікаў у ім аказалася неблагая сума. Трохі больш за 3000 беларускіх рублёў, ці 950 даляраў. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.